Каю! Уотершипський узгорок. О, я живий! Вандроўнік. Я яшчэ живий! Што за нікчэмная зграя лайдакоў? Плечы выправілі, а вушы каб пісталетам. Да цябе звяртаюся, лаганец. Ха, ты што, зноў на ферме цыбулі пераеў, гус? О, фрыз, як жа смешна. Да лепш выкінуць вас усіх і пачаць вучыць новых. О, так і зрабі. І вы завяце сябе ауслай? Бачу толькі жарт прыроды. Аполлонік і юная аусла кемлівейшая за любога з вас. Построиться! Скачите! А малыя нягоднікі паспрытнелі, га? Яны неймаверныя. А вунь наша асноўная аусла. Так, займемся маскіроўкай. І каб я ні хваста нідзе не заўважыў. Пайшлі. Цяпер яны напрошваюцца. 4-5, я іду шукаць. Ніводнага хваста не відаць, капітан. І па-вашаму гэта весела? Гус, тады ўсе на начны патруль, і так да канца восені. Будзе яшчэ весялей. Вольна! Яны найгоршыя, найдурнейшыя. Да каб я мог, я б ужо... Спакойна, гус. Крываўніка больш няма. Вайна з Эфрафай скончылася. Пара расслабіцца і нарэшце адчуць пах канюшыны. Я ўсё яшчэ галава аховы. Ну, вядома, тады я буду трэніраваць маю ауслу, як лічу належным, пакуль ты не вырашыш зняць мяне з пасады. Густаў калючы, як у шыпшыны. Ён салдат. Салдаты не заўсёды разумеюць, што рабіць з мірам. Капітан Гус, вітаю! Мы практыкуемся ў маскіроўцы і хаванні. Паспрабуеш адшукаць юную ауслу? Там, там і там. Не пераацэньвайце сябе, дзеці, вам яшчэ шмат чаму вучыцца. Калі б я быў фрафанец, я б схаваўся менавіта тут. Зараз будзем абшукваць лес, кіхар. Пакружы над ім, сустрэнемся на мохавай паляне. Добра. Тая чайка зноў. Вы ў парадку, капітан Вярбельнік? Вядома, ў парадку, даўбень. Табе моцна пашанцавала, што я не разадраў цябе на шматкі. Ніколі не падкрадайся да дасведчанага байца. Што вы робіце? Не задавай мне пытанняў! Ясна, ёлуп лапавухі?
Назавіся, якого ти звання? Капрал Тополь, капітан. Солдат Ефрафанської армії. Отданий вояр генерала Кривавніка, капітан. Ну, з гэтым скончана, Тополь. Няма больше ні Ефрафи, ні генерала Криваўніка. Тады... Тады што нам рабіць? А мне адкуль ведаць? Ну, солдат, можа, Ефрафа і згинула, але ми не. Так, капітан. Ты зможеш. На самую вяршыню. Я ў парадку, Аполлонік. Як ти зрозумів, що я тут? Я быў ціхі, бы вода ў лужыне. Не зусім. Гус меў рацыю. Для юнай ослы я кепскі капітан. Нару за дзень не вырыць, Аполлонік. Ты навучышся. Лапа ўжо амаль здаровая. Што скажаш? Давай навучу цябе пары штук, якіх не ведае нават гус. Гэта было выдатна! Ну, за дзень нару не вырыць. Ты думаў пра ўзгорак? Пра тое, каб вярнуцца дадому? Я не гатовы, Аполлонік. Калі буду, ты даведайся першы. Не магу паверыць, што генерала Крываўніка больш няма. Не ведаў, што хоць нешта яго спыніць. Но вось спыніла. Абсалютна дакладна. А дзе мы будзем жыць? Знойдзем нешта. Галоўнае, каб нас не знайшоў арэх з чужынцамі. Тады ўсё будзе у парадку. Але цяпер мы чужынцы, хіба не, капітан Вярбельнік? Толькі задумайцеся. Два разгубленыя трусы знайшлі адзін аднаго ў гэтым агромністым свеце. Ага, задумаўся. Мы станем найлепшымі сябрамі. Вы і я, праўда? Не забывайся, капрал. Так, мы станем сябрамі, Тополь. У нас з табой няма выбару. Я солдат ад самага дзяцінства, капітан. Выконваў загады, разведваў наваколле, жыў дзеля Ефрафы. І ніколі сапраўды не ўглядаўся ў лес. А тут прыемна, га? Капітан! Ратуйце, не пакідайце мяне! Прабач, Тополь. Мне шкада. Мы праверылі ўсюды, а не следу згубленых афрафанцаў. Але некаторыя дакладна праходзілі тут. Ласка. Здаецца, Ефрафанцам не пашчасціла. Тут была бойка з ласкай не надта даўно. Тут быў вярбельнік. Я б з задавальненнем натрапіў на старога вярбельніка. Але ты б не прывёў яго на ўзгорак. А чаму не? Дамо яму гару морквы. Я не сказаў, што прывёў бы яго ў нару, але сустрэцца не адмовіўся б. Знайшоў нешта, Пяток? Тут ім не пахне. Ён заўсёды быў слізкім тыпам, гэты вярбельнік. Лепш хадзем. Ласка можа вярнуцца. Дык што, скончым шукаць афрафанцаў? Не, пакуль нехта з іх яшчэ хаваецца. Мы знішчылі Ефрафу Ханна, і цяпер гэта наш абавязак. Вуз даю, што каб вы былі на іх месцы, яны пра вас так не клапаціліся. У гэтым і сэнс быць адважнымі героямі. Трэба трымаць марку.
Ну, як цяпер, Гвоздик? Што трэба, Апалонік? Навучы гэтаму юную ауслу, і гуз вачам не паверыць. Не цярпіцца яго ўразіць. Упэўнены, што не хочаш са мной. Ажына будзе так рада ўбачыць цябе жывым. Усе будуць рады. Не, сябра, мне трэба больш часу. Але ж ты казаў, што ўжо ў парадку. Цела адужала, але дух – гэта іншая рэч. Ты ж мяне разумееш? Напэўна. І пакуль ніхто не павінен ведаць пра мяне. Так? Так. Я датрымаю сакрэт. Бяжыце як апошні раз! Быццам за спінамі сам чорны трус! Гэтым разам пастарайся! Чартапалохі! Хто апусціў бервяно? Давай, суніца. Уяві, што пахудзеў. А ну што за прыгажосць! Я быў упэўнены, што гэтым разам спраўлюся. Я стараўся. Я б вырашыў, што ў цябе галава ад разумных думак разбухла, але ж захрасла не яна. І не забудзьцеся пра начны патруль. Прыемнага вечара. Начны патруль? А каго нам цяпер выглядаць, калі крываўніка больш няма? Змрокаю яго сябрукоўка жаноў? Ха, а можа матылёў? Яшчэ залятуць у нару і заказышуць нас да бяспамятства. Так? Вельмі дасціпныя заўвагі, хлопцы. Але як наконт яшчэ трохі дапамагчы? Дапамагчы тваёй задніцы? Хочаце са мной на канюшыну, хлопцы? Ну ладно. Чаго вам так хвасты выкруціла? Калі фрафы больш няма і ворагаў, тады навошта нам хадзіць у начны патруль? Гэта ідэя састарэла, як гнілая люцэрна. Гуз ператвараецца ў шалёнага тырана. Ты мусіш яго прыструніць. Паспрабуеш? Калі ласка. Даруйце, хлопцы. Я ў гэта не ўмешваюся. Разбірайцеся з гузам самі. Як скажаш, Арэх. Гуз, Што? Што такое? ці не бачыў ты Апалоніка? Ага. Апошнім разам бачыў, як ён спускаўся ў даліну, а чаму пытаеш? Ён часта спускаецца адзін. Шмат распытвае мяне пра зёлкі, практыкаванне для лап. Неяк дзіўна паводзіцца. Не вельмі. Ён капітан юнай ауслы. Яму трэба ведаць такія рэчы. Я пайду ў начны патруль, Ажына, а пакуль спрабую адпачыць, таму калі ты не супраць. А, так, прабач, Гуз. Скок! Круть! Удар! Дзе ты гэтаму навучыўся? Сам прыдумаў, каб уразіць Гуза. А што ты тут робіш кожны дзень? Ну, разумееш? Разведваю, да ўсё такое. Ну, я паскакаў. Бывай. Ды чым ён там займаецца? Ажына. А цяпер усе разам. Ён нам вушы павыкручвае. Хай спачатку дабярэцца. Што тут робіцца? Да наступнага ўзыходу месяца ён не вылезе. Пра адзін начны патруль можна забыць. Раю нацешыцца жыццём, пакуль я да вас не дабраўся. Вы лапавухі з калючкамі замест мазгоў.
Праклятая чайка, куди б я не пайшов. Але ёй мяне не схапіць. Да что за дурость, пусти! Не, я не могу згинуть вось так. Гай там, чайка, ратуй мяне! Ратуйте! Кто-небудь! Маё жыццё нічога не вартае. Я здрадзіў генералу Крываўніку. Я здрадзіў усім. Хай чорны трус забярэ мяне. З чаго ўзяў, што ты яму патрэбны? Трымайся, вярбельнік, мы цябе выцягнем. Я б так не спяшаўся, Пяток. Мы ж не кінем яго так. Капітан Сітнік. Прымула. Ён выкраў мяне з Рэдстоуна, Пяток. На шмат гадоў вязня ў Эфрафе. Праз яго я стала рабыняй. Я за тое, каб пакінуць яго. Я не буду вас маліць. Ідзіце, пакіньце мяне ў спакой. Калі пакінем вярбельніка, будзем не лепшыя за яго. Баюся, мы не маем выбару, трэба выцягнуць яго. Арэх бы не адвярнуўся ад труса ў бядзе. Няважна якога. Твоя праўда. Давай. І што цяпер з ім рабіць? Запрасіць жыць у сваю нару? Ідзі адсюль, вярбельнік, і не вяртайся. Пайду, прымула. Дзякуй. Кіхар прыглядзіць за табой, агідны вярбельнік. А лепш бы яму не бачыць цябе. Не ўбачыць? У сэнсе не ўбачыш? Табе падарылі другое жыццё, трус. Можа, гэтым разам ты скарыстаешся ім лепей. Можа быць, мышка. Можа быць. Я казаў вам. Ці не казаў ісці ў начны патруль? Як ты так хутка выбраўся? Каб ты ведаў, мне давялося рыць выхад з уласнай нары. Уставай! А цяпер будзі сваю хуліганскую банду і ў патруль! Юная осла гатова да начнога патруля. Хоць нехта сапраўды працуе. Але, баюся, вам пакуль рана ў начны патруль. Прабачце, сябры. Аднаго запалу для услы мала. А калі з добрымі фокусамі? Мы навучыліся. Глядзі! А вам зноў смешна? Не, зусім не. Гэтая чацвёрка зрабіла тое, чаго вы ніколі не зможаце. Яны збілі мяне з лап. Малайцы. Добра. А усла у начны патруль. Сапраўды трэба. Толькі паглядзі, якое паскуднае надвор'е. Бягом! І я буду сачыць за вамі. Можаце патруляваць вакол нары. Але калі пачнецца бура, адразу хавайцеся, ясна? Так! Дзякуй, гус! Твой фокус з перакрутам сапраўды моцны, Апалонік. Адзіны, у каго я такое бачыў, быў Гваздзік. Ну, ён навучыў мяне, калі я быў вязнем у Эфрафе. Ясна. Ну, бяжыце. Не ўпэўнена, што мы мелі рацыю, выратаваўшы вярбельніка. Зробленага не вернеш, даражэнькая. Прачнулася зноў аднавокае зло. Вандруе ў цемры, шукае яно. Аднаго дастаткова, каб войска сабраць. Вайну яшчэ рана завершанай зваць. Пяток,
Прачніся! Устань! Аднясём яго ў нару, пакуль не пачаўся дождж. Што за магутная сіла ў небе? Адкуль яна прыходзіць, арэх? І дзеля чаго? Фрыс ведае. Што здарылася з пятком? Прароцтва. Прачнулася зноў аднавокае зло. Вандруе ў цемры, шукае яно. Аднаго дастаткова, каб войска сабраць. Вайну яшчэ рана завершанай зваць. Аднавокае зло. Крываўнік. Ён жывы. Гэта чорны трус, уцякайма! Стой! Вярніся! Капітан Гваздзік! Ты ў парадку? Чаму не расказаў мне, як я выглядаю, Апалонік? Таму што гэта не важна. Важна тое, што ўнутры. Я бачыў чорнага труса. Ён сказаў, што крываўнік жывы, я мушу спыніць яго. Гэта быў проста сон, Гваздзік. І ўсё. Вярніся са мной. Мой шлях ляжыць у іншы бок. А Жына ніколі не мусіць даведацца, што я жывы. Цяпер я разумею гэта. Дзеля яе бяспекі. Дзе ты быў? Твая усла перапужаная, яны расказваюць пра чорнага труса з Інлі. Апалонік, што ты там бачыў? Нічога. Прывід. Трохі паспаць. Прашу, пашкадуйце. Прачнулася зноў аднавокае зло. Вандруе ў цемры, шукае яно. Аднаго дастаткова, каб войска сабраць. Вайну яшчэ рана завершанай зваць. Гаспадар, я жыву, каб служыць вам. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун-бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.